Гэта «Зона свабоды». І я, Ганна Соусь, вітаю вас. Сёння мы абмяркуем паляванне на бізнесоўцаў. На мінулым тыдні быў арыштаваны Юрый Чиж, найбагацейшы беларускі бізнесовец, якога называлі кашальком Лукашэнкі. Далей трапіў за краты яшчэ адзін буйны бізнесовец, птушыны кароль Яўген Баскін. Яны не першыя і не апошнія. Идет по пути, скажем. За што трапіў за краты алігарх Чиж? Ці пачаўся ў Беларусі 37-й год для буйнога бізнесу? Якую дзірку ў бюджэце закрыюць багатыя за кратамі? Гэта мы абмяркуем з маімі калегамі Сергей Абламейка, Юрый Дракахруст і на відэасувязі з Менску Олег Груздзіловіч. Таксама ў сённяшняй праграме. Голас народу. Чым, на вашу думку, завершится справа Юрия Чижа? Заработал много. Поделиться надо. Контрапункт арышта бізнесоўцаў анализуя былы бізнесовец, былы политвязень Андрей Климов. Посмотрим, как дальше поведет себя министр ЖКХ и правительство, которые, в принципе, должны были после распоряжения президента оказаться в тюрьме. Азбука свободы. Сергей Дубовец про свободного человека у спыненым часе. Усведомление своих правоў неразрывное со словом «годность». С гэтага пачынаецца человек как субъект нации и грамадства. Ула Усетева, што хвалявала беларускі інтэрнэт на гэтым тыдні? Цяперашнія гучныя пасадкі бізнесоўцаў далёка не першыя апошнім часам. Летась былі арыштаваны вядомы IT-бізнесовец Віктор Пракапеня, уладальнік заводу «Мотавела» Александр Муравьёў, заснавальнік кампаніі «Біякам» дэпутат Савету Рэспублікі Андрей Паўлоўскі. Олег, вы працавалі як корэспандэнт «Свабоды» цягам больш чым 20 гадоў, напэўна, на ўсіх карупцыйных працэсах, не толькі палітычных, але звязаных якраз з такімі справамі. На што б вы звярнулі ўвагу, чым адметнасць справы Юрыя Чижа? Найперш, відаць, адметнасць гэтай справы, што это впершыню такі набліжаны чалавек з бліжэйшага атачэння Лукашэнкі аказаўся за кратамі. Пра яго вядома, што ў яго блізкія добрыя адносіны. Конечно, это все умоўна, можна разумець, што на пэўных там карцінках это все зроблена штучна, можа там кавун адзін кінула, знялі, атрымалася, што вось ужо дапамагае, што блізкі да сям'і, і ўсё ж такі для людзей вобраз Чижа ўжо неразрыўна звязаны з уладай, з тым, што ён набліжаны да Лукашэнкі. І раптам такое адбываецца з ім, значыць, нешта адбываецца не тое ва ўлады. Дарэчы, я пазваніў знаёмым, у тым ліку Мікалаю Отуховічу, які знаходіцца ў Вакавыску, і ён там блізка кантактуе з простымі людзьмі, з сваімі кіроўцамі, і ён кажа, што першая рэакцыя людзей, як заўсёды, там, частка спачувае, частка кажа, так і трэба, але большасць людзей у роспачы, яны не ведаюць, што адбываецца там наверсе, калі ўжо дашло да таго, што Чижа арыштавалі. Вось відаць, што это галоўны удар для свядомасці. Але, наколькі мы ведаем, Юрыя Чижа арыштоўвалі не адзін раз. І калі гэта было раней, то гэта не было вядома так шырока грамадскасці. Сергей, як вам падаецца, вось чаму абавязкова такі арышт? Няўжо нельга забраць грошы ў беларускай дзяржаве вось проста так, не адпраўляючы публічна за краты, без такога вось публічнага спектаклю, калі гэта можна так сказаць? Ведаеце, Ганна, я звярну увагу на тое, што беларускія чыноўнікі на ўсіх узроўнях, з самага нізу да самага верху, маюць такую своеасаблівую прафесійную этыку, калі можна так сказаць. Заключаецца яна ў тым, што людзі вонкава дэманструюць поўнае выкананне законам і вернасць гэтым законам. Такім чынам ствараецца сітуацыя, калі нават тварыць беззаконне ў Беларусі можна толькі з дапамогай законных працэдураў. Гэта такая як бы гульня. Нават Лукашенко са сваімі міністрамі і найвышэйшымі чыноўнікамі размаўляе толькі
на прынцыпе законнасці. Практычна цяжка ўявіць, што два чыноўнікі пачнуць абмяркоўваць нешта незаконнае, што б яны зрабілі, нейкія гешэфты. Гэта адбываецца неяк пераважна на індывідуальным узроўні. Калі чалавек мае ўладу, ён можа там нешта зрабіць. А агулам все выконваюць законы. З іншага боку, гэта стварае такую сітуацыю, што ў Беларусі законы гэтыя і выконваюцца у значнай ступені. І, паўтараюся, адпаведна, Лукашенко, які зацікаўлены, каб ягоная вертыкаль не развалілася, каб будынак, які ён выбудаваў, дзяржаўная вертыкаль і ўся дзяржава, каб гэтыя законы працавалі, каб дзяржава не развальвалася. Ён першы гэта падтрымвае, і такім чынам ён не мог паводле той этыкі, якая існуе ў чыноўным асяроддзі і той практыкі, проста взяць і сказаць: аддай мне грошы. Трэба было правесці гэта праз падатковую інспекцыю, каб былі вынесеныя шэраг пастановаў і ўсё. І гэта такая агульная рэальнасць Беларусі. Выканання закону. Я згадаў яшчэ одну справу. Была і кіраўніца справамі прэзідэнта Галіна Жураўкова, якая таксама прайшла праз суд, але пасля суду знікла, і доўгі час не было вядома, дзе і на што яна, але высветлілася потым, што ізноў жа паводле закону, як бы яна была памілваны Александром Лукашенком. Юры, вот калі мы слова гульня Сергей выкарыстоўвае цяпер, вот можна сказаць цяпер, што адкрыты сезон палявання на буйных бізнесоўцаў? Ну, ведаеце, зараз сапраўды лунае шмат версіяў, і толкам-то ніхто не ведае, бо наша сістэма такая даволі закрытая. І тут сапраўды некаторыя кажуць, што ўвогуле пачынаецца, так бы мовіць, тое, што нам з гісторыі памятна, як угар НЭПа, то есть канец, так бы мовіць, той бізнесовай вольніцы і ўвогуле там нацыяналізацыя всего на свеце. Вось, некаторыя выказваюць меркаванне, што это просто, так бы мовіць, вырашылі сабраць сродкі. Вот грошай мала, пасадзім пару десяткаў, так сказаць, з кожнага пакрысе, вот і як бы набярэм. Але, ведаеце, па шчырасці, у мяне ўсё ж такі такое ўражанне, калі ўжо карыстацца нейкімі і савецкімі аналогіямі, што гэта хутчэй, так бы мовіць, змагання розных уладных вежаў. Вось знялі санкцыі, відавочна падняўся МЗС, відавочна падняўся яго босс, відавочна палітыка гэта працягваецца, вот там маніфестацыі забаронена разганяць, можна уявіць сабе, як спадар Шуневич, які, як мы памятаем, красаваўся ў форме НКВД-ста, як переживае, што... Вот. І вот такое адчуванне, што як бы сілавы клан, сілавы блок, ну, нанеслі удар в іншай плоскасці, в іншай плашчыні, і як мы бачым, это редка вельмі бывае, калі зараз старшыня КДБ все это распавядае, вот як мы, значит, змагаемся, як мы абараняем, так бы мовіць, дзяржаву. Ведаеце, я думаю, што тычыцца Чижа, вот мы говорим, ён был приближены до Лукашенки. Калі? Апошнія вот этыя здымкі з кавуном, это лета мінулага году. А пасля гэтага быў арышт яго наместника Япринцева. То есть не выключено, что он уже як бы снижался, и он падал, а з этого кола, так бы мовить, ведаете, там не на крок отступишь. Ну, а тут вот як бы ягоная змена положения в этом коле, яно наклалося на вот эту борьбу вежаў. Ну, и стал, так бы мовить, ахвярой этой борьбы. Вот это одна з версій. До речі, глядачі Білсату на сайті Свободи, своboda.org, могуць паспрачацца з Юрыем Драгахрустам у ягоным блогу, где он падрабязна выкладае гэтую версію. А я прапаную паслухаць, што думаюць людзі. Мы запыталіся ў мінакоў на менскіх вуліцах, што яны думаюць пра арышт Чижа. Я мару, што пачалася нейкая перадзелка. Вось, і Чиж больш не патрэбен, таму што знялі санкцыі з Лукашенка. Тыя высновы, па якіх яго арыштавалі, яны амаль што ў кожных навінах гучаць. А чаму именно яго? Мы прывыклі да гэтага артыкулу, калі неуплата налогу. Каждого іншага, каждого другого датычыцца. Заработал много, поделиться надо. Вот и все. Як вам падаецца, чым скончыцца эта справа Чижа? Отдаст деньги и выпустят. Я лічу, што ён не чытаў кніжак, ён не ведае, што сяброўства з такімі імператарамі, як Лукашенко, яно мае свае наступствы. Нельга будаваць сваю міні-імперыю ў межах такой вялікай грамаднай імперыі Лукашенко, нельга пераходзіць яму фінансавую дарогу. Ён быў у
Совете по развіццю прадпрымальніцтва пры прэзідэнце, некалькі разоў ціскаў яго за руку. Ну вось гэта такая форма сяброўства. Ну, я думаю, это внутренние разборки некие, все там связано. Такие люди забеспеченные, видовочно связанные с уладой, яна з ими, тому я не думаю, что это просто арешт, все там ведомо. Не поделили, видимо, что-то с кем-то. Што менавіта? Не знаю. Маёмасць, грошы, уладу? Скорее всего, власть, да, не гроши, не деньги. Як вам падаецца, з чым скончыцца справа Чижа? Чым завершыцца? Ну, по уже ставшей почти белорусской традиции, может, назначат директором где-нибудь. Вось такая рэакцыя людзей на менскіх вуліцах, калегі, вельмі каротка. Вашы ўражанні, Сергей? Я звярнуў увагу, што толькі адзін чалавек згадаў пра падаткі, афіцыйную версію арышту Чижа, несплата падаткаў. Такім чынам, усе людзі не вераць у тое, што ў Беларусі працуюць законы, што это абсалютна законная працэдура арышту несплатніка падаткаў. Усе гавораць пра нейкія ўнутраныя разборкі. Юрый? А цікава тое, што ввогуле ніхто не сказаў, што, а можа, ён не вінаваты. То есть гэта не мае значэння ввогуле. А, дарэчы, у Фейсбуку адразу пасля арышту была такая вялікая дыскусія, ці шкада вам Чижа. Олег, ось вам Чижа шкада, ці шкада вам Чижа і ваша рэакцыя? Вось я якраз пра гэта падумаў, што таксама ведь Чиж шмат рабіў для дабрачыннай дзейнасці, яго ведаюць як мецэната, да увогуле все бізнесоўцы, каго саджаюць зараз, яны все адзначыліся на этой ніве, але пра гэта нічога няма, дзе не паведамляецца, а тыя людзі, якія пра гэта ведаюць, ну іх же мала. Вось так і з Чижом зараз все згадваюць гэты дом на Троіцкім прадмесці, гэты гатэль недабудаваны, ну ніхто не згадвае, што ён там спрабаваў сваю вёску аднавіць, што у яго ў вёсцы ён усім дровы купляў на свае грошы. Вот гэта чалавечае знікае, безумоўна, і тут мы бачым по этому рэпартажу, што людзі гэта не ведаюць. Хаця, безумоўна, чалавечае нейкі чыннік ва ўсёй этой гісторыі прысутнічае. Для мяне ён у іншым, но шкада, што яго няма тут на тэлебачанні. Ну, я, дарэчы, яшчэ раз накірую гледачоў Белсата на сайт Свабоды. Нашы карэспандэнты наведалі радзіму Юрыя Чижа і радзіму бізнесоўца Баскіна, і можна паслухаць, паглядзець, што кажуць іхнія аднавяскоўцы. А на гэтым тыдні старшыня КДБ Валер Вакульчык склікаў прэсавую канферэнцыю, на якой распавёў падрабязнасці затрымання Юрыя Чижа. Ну і гэты расповед нагадаў кіношны баевік. На огромной скорости 220 км в час следовал направлении государственной границы. Сначала в сторону литовской границы, потом на Брестскую трассу по диагонали. Поэтому мы вынуждены были задействовать план перехват и силы спецподразделений для того, чтобы его задержать и доставить в Комитет государственной безопасности. Олег, у меня пытанне ізноў да вас. Вось, в вашай журналісцкай практыцы вы чулі шмат розных заяваў ад розных старшыняў КДБ, у тым ліку і пра пацукоў, якімі апазіцыя хоча атруціць воду напярэдадні выбараў 2006 году. Вот у гэтых заявах у чым была адметнасць? На што вы звярнулі ўвагу? Што вартае? Ну, найперш, Валер Вакульчык не ўпершыню ўжо робіць заявы пра затрыманні апошнія такія гучныя. Ён расказваў і пра дырэктара мотавелазаводу Мурав'ёва, пра іншыя справы, і з такімі падрабязнасцямі, нават у пэўным сэнсе ён ужо спрачаецца, так сказать, за першынства ў інфармацыі з Лукашэнкам. Ну, асабіста я не паверыў гэтым словам. Тут два варыянты: альбо яго все ж таки увялі ў зман ягоныя падначаленыя, калі казалі, што той ехаў на хуткасці 220 кіламетраў, да яшчэ з шашы на Літву перамятнуўся на шашу на Польшу. Гэта ўвогуле как-то дзіўна. А куды бы ён уже ехаў, так відаць, ну, на ўсход, у бок Расіі. Ну і другое, ну, цалкам гэта вынікае такая картинка, это добрая пиар-акцыя. Это такая картинка малюецца, што вось буржуй з мехам золота, значит, збягае з краіны. То есть гэта неяк вот, ну,
апярэджвае тыя высновы, якія мусіць зрабіць суд, якія мусіць зрабіць людзі пасля гэтай гісторыі. Вось ужо как бы ставіцца кропка. Магчыма, Вакульчык апярэджвае нейкія падзеі, спрабуе уже засталбіць некае, зафіксаваць грамадскае меркаванне адносна справы Чижа. От, дарэчы, наконт грамадскага меркавання. У суботу, калі карэспандэнты «Свабоды», пасля таго, як стала вядома, што арыштаваны Чиж, звярнуліся да прадстаўніка КДБ, той сказаў: я нічога не ведаю, толькі тое, што напісана ў СМІ. Ну, вось праз некалькі дзён такі захапляльны расповед. Юрый, от як бы вы гэта патлумачылі? Не, ну там як бы тады была каманда нічога не казаць, зараз была каманда казаць. Але мяне больш уразіла вось гэтыя словы гаспадара Вакульчыка, калі ён сказаў, што мы самі прымалі рашэнне. І, маўляў, калі нехта там кавуны цягаў з прэзідэнтам, так гэта як бы на яго яшчэ большая адказнасць ляжыць. Ну, тут сапраўды такі даволі тонкі, я бы сказаў, вот, калі казаць пра апаратную логіку момант, бо сапраўды чалавек учора быў побач, так а як жа першая асоба як бы не паглядзела, не ведала, хто з ім так доўга быў побач. І таму як бы гаспадар Вакульчык як бы бярэ на сябе часткова адказнасць, хотя я думаю, что это все ж таки смешно в такой системе, чтобы КДБ само там вырашало. То есть я бы сказал так, тэхнічна да, магчыма, яны так сказать, где там его брать, як его брать, але той, что прынцыповае рашэнне было дано не імі, это безумоўна. І, дарэчы, калі вяртацца да, так бы мовіць, лёсу самога Чижа, да, яшчэ да арышту, а вот я не выключаю, что вот это была и ягонай памылкай, что ён уже так прызвычаіўся, як бы ловить эти кавуны, что в какой-то ситуации мог сказать, а я и сам по себе, а что мне Лукашенко? И вот за это горш любых грошей. И, ведаючи нашу систему, вот это могло и, так бы мовить, быть пачатком его конца. Я хотела б зараз нашу дыскусію крыху іншую плашчыну перавесці, якраз за што пакаранне. Сергей, вот я сёння перачытвала ваш вельмі папулярны на сайце «Свабоды» блог «Дэфлярацыя Менску» трохгадовай даўніны, дзе вы распавядалі пра будаўнічыя аб'екты Юрыя Чижа, які, ну, фактычна руйнуюць Менск, зруйнавалі Менск. І ёсць такое меркаванне, ёсць такая думка распаўсюджаная, што чалавек рана ці позна плаціць за многія рэчы, якія ён зрабіў. І што вось за што цяпер плаціць Юрый Чиж, можа, у тым ліку за дом Чижа, за гатэль Кемпінскі. Вот такая тэорыя вам падаецца блізкай? Конечно, нікому не пожадаеш трапіць у турму і таго, каб у цябе забралі твою маёмасць, якую ты доўгімі гадамі нажываў. І мне цяжка меркаваць, за што менавіта зараз расплачваецца Юрый Чиж. Ёсць такая тэорыя, сапраўды многія людзі сцвярджаюць, што наш свет вельмі справядлівы, і раней ці пазней людзі за свае злыя ўчынкі расплачваюцца. Проста мы не ведаем як, калі і хто за што плаціць. Конечно, хутчэй за ўсё Юрый Чиж заплаціў за блізкасць да Александра Лукашэнкі. Да такого чалавека быць блізкім вельмі рызыкоўна. Але, з другого боку, мы павінны сапраўды вельмі ясна сабе усведамляць, што Юрый Чиж у культурным сэнсе адзін з найбуйнейшых герастратаў Беларусі, і не толькі апошняга часу, і ўсяго часу. Бо тое, што ён зрабіў гэтымі двумя будынкамі, жылы гэты дом каля Траецкага прадмесця і гатэль Кемпінскі каля цырка, гэта была вялікая шкода. Гэта было практычна крымінальнае злачынства, бо гэта былі ахоўныя зоны. Ён зрабіў шкоду беларускай культуры у фізычным пляне, бо ён разбурыў падмуркі дома Богдановича, дзе нарадзіўся Максим Богданович, і пабудаваў нешта без археалагічных даследаванняў у ахоўнай зоне першай катэгорыі. Вось. А па-другое, ён зрабіў культурна. Ён праламіў тое, што нельга было рабіць. Ўжо пасля яго дома на Траецкім пачалі на замчышчы будаваць хмарачос. Пасля ён фактычна згвалціў, як я напісаў у тым блогу, дзявоцкі пейзаж поймы Свіслачы. А цяпер, дарэчы, будуецца хмарачос і на Кастрычніцкім пляцы каля Палаца Рэспублікі на месцы былога музея Вялікай Адчыннай вайны. Всё гэта гвалт над перспектывай, над прасторай, яно задушила, падмяла пад сябе верхні горад, который, несумненно, павінен быў аставацца галоўнай дамінантай старой часткі горада. Ён так і называецца верхні горад. Ён цяпер стаў ніжнім горадам пасля новабудоў Чижа. Гэта
Я назваў это некалі хамствам. Вот калі казаць пра расплату, я хацела бы згадаць лёс яшчэ аднаго беларускага вядомага бізнесоўца, які каля 6 гадоў правёў за кратамі тройчы у сукупнасці. Гэта Андрэй Клімаў. Былы палітвязень, калісьці ўладальнік буйной будаўнічай фірмы, і все гэтыя 3 разы мяркуецца, што ён адсядзеў за тое, што калі ўздымалася пытанне нелегітымнасці рэферэндуму 1996 года, ён выйшаў на трыбуну Верхоўнага Савету ў жывым эфіры і сказаў: ці знойдзецца хтосьці, хто надзене на Александра Лукашэнку кайданкі. Калі не, то я, як афіцэр пажарнай аховы, магу гэта зрабіць. І все яго, як бы, вось 3 пасадкі і 6 гадоў турмы, гэта была расплата за гэта. Давайте паслухаем, што думае Андрэй Клімаў пра справу Чижа. Нашли крайнего, жертву для электората. Вместо того, чтобы арестовать главного виновника в том готовящемся бунте электората из ажировок ЖКХ, то министра ЖКХ нашли вот жертву ближайшего друга президента. Хотя, мне кажется, настолько он был дружен с президентом и настолько президент в нем нуждался, что поначалу мне вообще казалось, что это неправдоподобная история. В трудные времена друзьями не бросаются. А Чиж был не просто друг, он был такой товарищ, душа компании президента. Поэтому для начала нужно проверить, есть ли он в тюрьме КГБ. Это все под большим вопросом. Во-вторых, посмотрим, как дальше поведет себя министр ЖКХ и правительство, которые, в принципе, должны были после распоряжения президента оказаться в тюрьме, либо на Володарке, либо в СИЗО КГБ. Если они не окажутся там, ну, значит, следующими будет Машенский, там, Топузидис, Шакутин, такие знаковые фигуры. Поскольку электорату не нужна мелкота какая-нибудь типа ИПшников, им нужны жертвы. Другое дело, что власть заблуждается насчет электората. Сейчас не нужны такие жертвы, им нужны конкретные деньги. Былы бізнесовец, былы палітвязень Андрэй Клімаў. Олег, ну вось Андрэя Клімава не накіравалі кіраваць адсталым калгасам пасля таго, як ён выйшаў з турмы, а гэтая практыка цяпер вельмі распаўсюджаная. Як вы мяркуеце, вот можа скласціся так лёс Юрыя Чижа, што пасля таго, як будзе канфіскавана ягоная маёмасць, пасля таго, як ён некаторы час правядзе за кратамі, яго накіруюць уздымаць нейкую сельскагаспадарчую гаспадарку. Вот як цяпер гэта робіцца? І ў чым вы бачыце прычыны такой практыкі? Ну, в принципе, так, оно может здариться. Вось один из тех, кого опытывали на улицах Минска, так и сказал, что потом будет кировать неким отстающим предприемством. Я думаю, что хутчэй за ўсё не адстаючым, а хутчэй за ўсё адправіць яго ў тую бярозу, дзе ў яго сілікатных прадпрыемства сілікатных вырабаў, каб выпраўляць становішча, бо вядома, што там пагоршылася сітуацыя. Ну і как крыху такой с вачэй далой адсюль з Менску пасядзіць, канешне, ён недзе паўгода, можа, каля году. Вось, ну, прыкладна так будзе, як з айцішнікам Віктарам Пракапенейка, у якога прымусілі заплаціць гэтыя несплачаныя падаткі. Вось, адбяруць у яго, відаць, какую-то частку маёмасці, вот, каб ён пакрыў гэтыя грошы, якія не верну, і вот адправіць туды кіраваць гэтай гаспадаркай. Ну вот як зараз Паўловскага Андрэя же адправілі кіраваць сваім же заводам, каб выпраўляў там становішча, каб людзі не гублялі працоўныя месцы, бо вельмі важна вот это вот сацыяльны этот фактор, каб все было добра. Ну, я думаю, што Крыж, в прынцыпе, будзе у выніку, можа быць, па-чалавечы задаволены тым, што яго нарэшце адправілі далі ад Лукашэнкі. Вот калі яго уже сапраўды ў турму пасадзяць, то тады нет, тут уже не пазросіш ему сапраўды. Но я в это мало веру, абсолютно не веру, потому что, ну, за что
фактично так можна сапраўды і каго іншага любога, так сказать, пасадзіць і набраць тых хібаў. Увідаць, нейкая дамова паміж імі разарвалася, паміж Лукашэнкам і Чижом. Яшчэ правы, відаць, тыя, хто кажа, што вось санкцый няма, зараз і патрэба ў Чижу адпала, а такіх буйных праектаў ён ужо і не вядзе, нейкіх такіх значных. Ну, магчыма, яму ще дадуць дабудаваць, давесці да розуму гэты атэль Кемпінскі, бо ну што ж з ім зрабіць зараз, не зрываць же яго тут у Менску, у цэнтры Менска. А далей будзе ўсё ж такі ён дзе-небудзь у Бярозе, то есть пакажуць яму ягоны ўзровень, я так мяркую. Сергей, як вы мяркуеце, што будзе з Чижом, што будзе з ягонай маёмасцю? Я не ведаю, што будзе з Чижом, але вот тое, што здарылася з Павлоўскім, учорашняе паведамленне, што ён быў вінаваты дзяржаве 20 мільёнаў даляраў несплачаных падаткаў, а пагасіў гэты доўг у кратным памеры, значыць, у 23 разы болей вярнуў дзяржаве. Так што у кожным выпадку грошы ў Чижа нейкія забяруць, і, магчыма, таксама ў кратным памеры, тое, што яму выставяць за недаплату. Але цалкам дапускаю, што будзе кіраваць далей трайплам, калі выпусцяць, калі не асудзяць. Цалкам магчыма. Юра, ёсць у вас адчуванне, што ў Беларусі распачаўся такі 37-й год для буйных бізнесоўцаў, што гэта толькі самы пачатак? Ну, ведаеце, быць, конечно, такое можа. І вот про это і Андрей Клімаў сказаў, назваў нават прозвішчы сваіх калегаў. Потым я бы яшчэ сказаў, што вот это цяперашнія арышты Чижа і Баскіна, гэта не проста арышты чарговых буйных бізнесменаў, это арышты топ-бізнесменаў. Паводле рэйтынгу ежедневника, ну, як бы нашего Форбса кшталту, это 6 и 13 месца. Это самая-самая, як бы, верхушка. І таму, калі ўжо можна такіх, то, магчыма, але, ведаеце, ёсць вельмі просты агульны прынцып, што авечак, в прынцыпе, трэба стрыгчы, а не резаць. Парезаць можна всех. А як бы што далей, на чым жыць потом? Хто будзе, так бы мовіць, развіваць эту гаспадарку? Бо справа ў тым, што, знаеце, ўсё-таки у нас часам такое уяўленне, што гэтыя бізнесоўцы, так сказаць, просто много накралі. Просто лепш за іншых крадуць. Але сэнс у тым, што гэта сапраўды таленавітыя людзі, і яны ўмеюць рабіць грошы, не толькі крадзячы іх з казны. І калі іх всех пасаджаць, калі ласка, можна пасадзіць, а хто будзе грошы рабіць-то? Товарищ Вакульчик, вот это не факт, что у яго это атрымаецца. І таму я думаю, што ўсё ж таки менавіта вот 37-го году не будзе, хаця пэўная колькасць людзей яшчэ пад этот, так бы мовіць, нож трапіць могуць, безумоўна. Ну і гэтую тэму на гэтым тыдні вельмі актыўна абмяркоўвалі ў сацыяльных сетках, і пра справу Чижа і справу іншых бізнесоўцаў, але ўжо ў іншай стылістыцы. Зараз раскажа Юлія Коцкая ва ўлове беларускага сеціва. У Менску затрымалі Юрия Чижа. В КГБ Беларуси подтвердили задержание руководителя Трайпла Юрия Чижа и 15 работников компании «Серволюкс». Для бальшыні гэта стала нечаканасцю і выклікала шмат жартаў у інтэрнэце. Здаецца, арышты ў гэтай краіне адбываюцца менавіта так. А яшчэ нядаўна кавуны лавіў, піша карыстальнік інтэрнэту. Яшчэ больш жартаў выклікалі самі заявы КДБ. На огромной скорости, 220 км в час, следовал направление государственной границы. Поэтому мы вынуждены были задействовать план «Перехват». Вольная рэдакцыя. Алігарх Чиж спрабаваў уцячы з Беларусі перад затрыманнем. Куку.орг. Кіраўнік КДБ распавёў, як Чиж спрабаваў пырхнуць у бок літоўскай мяжы. Але не выйшла. Карыстальнікі інтэрнэту спрабавалі сабе ўявіць, як гэта магло быць. А некаторым заявы пра пагоню і дзяржаўную мяжу прыгадалі савецкія фильмы. 5-й, я 7-й, докладываю. По лесной дороге на большой скорости в направлении государственной границы движется москвич вишневого цвета. 7-й, 7-й, слушай мою команду.
Карыстальнікі інтэрнэту засумняваліся, ці на самой справе Чыж хацеў уцячы. На хуткасці 220 км на гадзіну Чыж ехаў у бок Еўропы, каб праверыць, ці на самой справе знялі санкцыі. Чыж паставіў рэкорд хуткасці язды на закупы ў Акропаліс – 220 км на гадзіну. А Наталья Радзіна прапанавала свае кансультацыі па спосабах уцёку за мяжу. Паважаныя алігархі, калі вы хочаце збегчы ад КДБ, звяртайцеся. Правяду семінар за ўмераную плату. Максим Хлябец піша: «Чакаю кнігу ад Чыжа. 20 дзён у засценках КДБ. І на наступных выбарах адзіным кандыдатам ад апазіцыі». Апаненка заўважае: Чыжа пасадзілі, цяпер Баскіна. У краіне поўным ходам вядуцца вясновыя пасадкавыя працы. Трэба і мне кветкі перасадзіць. Гэта быў улов беларускага сеціва. З вамі была Юля Коцкая. Вось такая рэакцыя Байнету на затрыманне Юрыя Чыжа. І ад зямных рэчаў да духоўных. Азбука свабоды Сергея Дубаўца. Пра тое, як бараніцца. Сёння вельмі актуальна. Кожны час стварае свае вобразы вечных пытанняў добра і зла, з якіх складаецца адметная этыка тваёй эпохі. І ўрэшце галоўнае яе пытанне – як жыць. Пра гэта наша азбука паводзінаў або азбука свабоды. За кожнай літарай сітуацыя, роздум, парада. Сёння літара Б і эсэ на тэму «Як бараніцца». Усведамленне сваіх правоў неразрыўнае са словам «годнасць». З гэтага пачынаецца чалавек як суб'ект нацыі і грамадства. Самы абстрактны пункт нашага заканадаўства – абраза гонару і годнасці, бо ніхто не ведае, што гэта такое. Напрыклад, ці ёсць у гонару і годнасці межы. Ніхто не можа дакладна сфармуляваць, бо не можа дакладна сфармуляваць сябе. Але пры тым абраза годнасці выклікае ў беларускай душы супраціў, які не прыглушыш ніякімі рацыянальнымі меркаваннямі, што часцяком практыкуецца ў людзей з захаду. Менавіта прыніжэнне годнасці прафесійнай, чалавечай, нацыянальнай магло б выклікаць беларускі пратэст у большай ступені, чым якое-небудзь зніжэнне заробкаў бюджэтнікам ці увядзенне кантрактнай сістэмы, ці скасаванне льготаў. І гэта не сведчанне нашай адсталасці ад заходняга прагматызму, а сведчанне нашай адметнасці. Мы крыху іншыя, і трэба думаць, пра што з намі гаварыць. У адрозненне ад заходняй цывілізацыі, якая даўно не толькі прайшла стадыю фармавання нацыяў, але і паспела забыцца, што гэта такое, беларусы яшчэ фармуюцца. Таму шмат што ў іх грамадскім самапачуванні дыктуецца генетыкай, якая цесна звязаная з прыродай і з неўсвядомленым. Варта крыху адпусціць ланцугі сацыяльнай функцыі, і беларускі чалавек зараз жа пачынае намацваць самога сябе ў гэтым, у сваіх адчуваннях, памяці дзяцінства ці пахах ранняй вясны. Чалавек пачынаецца з паходжання і сканчаецца ў межах сваёй адметнасці ад іншых. Так можа выглядаць тэрыторыя ўжо не чалавека функцыі, а чалавека-беларуса, на якой знойдзецца месца і універсальным чалавечым свабодам і правам. Такая азбука ад Сергея Дубаўца. А мне гэта да аднаго месца. Так пракаментаваў «Свабодзе» Юрый Чыж уключэнне яго ў спіс неўязных у еўразвяз. Здавалася, што яму, тады гаспадару жыцця, нейкі правы чалавека, нейкі палітвязні, што яму. Але аказалася, што кожны можа трапіць у амерыканку ці іншую турму Беларусі. І насамрэч свабода і правы чалавека аднолькавыя для ўсіх. Для бедных і для багатых.
для тых, хто сёння ва ўладзе, а заўтра можа быць за кратамі. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы разам з Юрыем Дракахрустам, Сергеем Абламейкам, Олегам Груздзіловічам думаем, спрачаемся, шукаем адказы разам.